Чэмпіянат свету па футболе скончыўся, але як вам такі факцік? Прыкіньце, беларус дапамагаў рыхтаваць першую сучасную алімпіяду. Я шчыра афігеў, калі пра гэта даведаўся, а вы зірніце на гэты здымак. 1896. Афіны, П'ер де Кубертен. А побач наш зубр, уражэнец ашмяншчыны Зігмунд Мінейка. Афігеть. Мінейка нарадзіўся ў 1840 годзе у Балванішках, а ў 1863 далучыўся да паўстання Кастуся Каліноўскага і трапіў у палон. Пасля ён атрымаў смяротны прысуд, але ў апошні момант шыбеніцу замянілі на катаргу. Здавалася б, ну ўсё, ніякіх вам алімпіяд, але ў апошні момант Зігмунд змог збегчы з-пад варты. Гэта нейкі дэтэктыў. Хлопец дабраўся да Еўропы, вывучаўся ў Парыжы на інжынера, а пасля апынуўся ў Грэцыі. І там у яго папёрла. Мінейка стаў адным з галоўных інжынераў грамадскіх работ. Будаваў дарогі, масты, займаўся інфраструктурай, а потым прыклаў руку нават да рэканструкцыі славутага панафінейскага стадыёна. У Грэцыі Мінейка стаў настолькі сваім, што атрымаў ганаровае грамадзянства гэтай краіны. Так што, калі ў наступны раз будзеце ў Грэцыі, памятайце, што там ёсць і беларускі след. Ну і падабайку, калі ласка, паставіце, бо гэта сапраўды